Навошта былога беларускага палітвязня Романа Пратасевіча ізноў актыўна выкарыстоўвае прапаганда Лукашэнкі. Што нагаварыў сёння Лукашэнкі на сустрэчы з студэнтамі ў Менску і таксама пра сустрэчу блогераў праўладных у тым жа Менску. Сёння пагаворым у праграме «Пік Свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневич. Палітолог і прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» Павел Усоў, мой сённяшні гость. Прывітанне, Павел. Вітаю. Павел зараз у Киеве, мы пра гэта яшчэ таксама закранем. Ён там знаходзіцца з Зеноном Пазняком уже некалькі дзён, і яшчэ некалькі дзён гэтая паездка там працягнецца. Павел, але пачаць бы я хацеў менавіта ад навін, якія з'яўляюцца ў такой праўладнай публічнай прасторы. Гэта найперш з'яўленне ізноў Романа Пратасевіча. Ён спачатку выплыў як нібыта супрацоўнік аднаго з заводаў менскіх, а зараз мы бачым, яго вельмі актыўна пачала выкарыстоўваць прапаганда. Вось ён учора быў у эфіры тэлеканалу ОНТ, міністр інфармацыі з ім рабіў размову і выглядае на тое, што яго прызначаюць, прынамсі, прарочыць яму такую пасаду, як медыятара ў перамовах паміж дзяржавай і апазіцыяй. Гэта некалькі разоў там падкрэслівалася. Як вы думаеце, гэта нейкі тролінг проста такой дэмакратычнай тусоўкі, ці сапраўды іх нейкія намеры ёсць наконт Пратасевіча? Вы яшчэ не ўзгадалі пра ягоны выезд у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, дзе ён правёў тыдзень у даволі заможнай краіне, і патрэбна для такога адпачынку некалькі тысячаў даляраў, што просты працаўнік на беларускім заводзе такога сабе дазволіць не можа. І так, маеце вы рацыю, гэта такі комплексны падыход, інфармацыйны, прапагандысцкі. Я б падзяліў яе на некалькі складаючых. Першае складаючае гэта той пасыл беларусам, якія яшчэ застаюцца на моцных антылукашэнкаўскіх пазіцыях і пакуль што імкнуцца працягваць барацьбу хаця б на маральным узроўні, сімвалічным узроўні, паказатель таго, што вы можаце умоўна жыць як Пратасевіч, вось, калі ласка, былы змагар, нават палітычны вязень, імём якога хацелі назваць плошчы вуліцы ў Варшаве і іншых гарадах, які быў на першых старонках велізарных еўрапейскіх святовых таблоідаў, калі быў арыштаваны, калі была вельмі моцная хваля салідарнасці ва ўсім свеце. Ён скарыўся, ён вырашыў убудавацца ў сістэму, вярнуцца, як гэта я называю, у матрыцу, і служыць і працаваць на гэтую матрыцу, супраць якой змагаўся, супраць гэтага аўтарытарнага рэжыму, але убудаванне ў матрыцу, вяртанне у лона аўтарытарызму вымагае скрухі, вымагае такога шчырага пакаяння, пра што казаў, напрыклад, і Марзалюк, і Азаронак. Вы на каленях павінны прыпаўсці і прасіць вось гэтую прынесці ахвяру выкуплення. І Роман Пратасевіч такую ахвяру зрабіў. Ён фактычна дзеля таго, каб убудавацца ў гэтую сістэму, прадаў душу д'яблу. І за гэта атрымаў працу, за гэта атрымаў магчымасці выезда, за гэта атрымаў такую аўтарытарную папулярнасць. Это першы аспект. Другі аспект, і гэта асноўны аспект, то бок гэта вось той пасыл: беларусы, вяртайцеся, ёсць магчымасць вярнуцца да умоўна нармальнага жыцця, але вы павінны прызнаць і прыняць аўтарытарную рэчаіснасць, прызнаць і прыняць Лукашенка, і больш супраць яго там не выходзіць, не змагацца. Это першы ўзровень. Другі ўзровень гэта таксама выкарыстоўваецца як механізм, і Лукашенка імкнецца да гэтага, асабліва перад выбарамі, перагарнуць старонку, падпісаць новую палітычную дамову з грамадствам, якое усцяж не прымае, недзе там крытычна ставіцца, хаця актыўнасці, канешне, няма, але ўнутранае маральнае супрацьстаянне застаецца. І вось выкарыстоўваючы Пратасевіча, намагаюцца дыскрэдытаваць, ввогуле знівеліраваць ідэю пратэста, маральную ідэю, маральную сутнасць пратэста, не прыняцця аўтарытарызма, не прыняцця той сістэмы, якая ў Беларусі існуе. І вось Пратасевіч павінен перш за ўсё якраз такі вось гэты маральны выбар
змяніць і сваім прыкладам паказаць, што няма што тут змагацца з сістэмай, трэба проста жыць, і вось вы будзеце мець пранікі, ездзіць у Арабскія Эміраты, адпачываць як вам заўгодна. А я тут быў такі герой, і вось бачыце, да чаго гэты гераізм прывёў. Ну і трэці ўзровень практычны, удар па апазіцыі ці перамова з апазіцыяй, гэта наўрад ці. Гэта не той ўзровень, гэта не той статус, і рабіць, думаю, з такіх людзей, як Воскресенскі ці Пратасевіч, рэжым сваіх амбасадараў у перамовах з апазіцыяй не будзе. Гэта азначае падняць статус людзей. Для рэжыму гэтыя людзі, якія пайшлі на супрацу, яны не маюць як людзі, не маюць як проста фізычныя нейкія аб'екты ніякай каштоўнасці. Разумееце, бо да іх таксама ставіцца згрэбліва. Я думаю, што ў сістэме да такіх людзей, якія здрадзілі прынцыпам, калі яны іх былі, здрадзілі змаганню, яны ставяцца вельмі... Можна так, ратуючы жыццё, падпісаць нейкія там прашэнні, каб выйсці з вязніцы, захаваць, але проста працаваць на гэтую сістэму пасля таго, як ты, скажем, бачыў, як гэтая сістэма забівае людзей, што яна робіць, ты можаш, скажем, зламаўшыся, разумееш, што катаванні, цяжкія умовы, можна падпісаць нейкія там, каб цябе вызвалілі нейкую паперку. Хаця, знову гэта пытанне тых людзей, якія там знаходзяцца, і шмат нічога тут такога надзвычайнага няма. Але працаваць на гэтую сістэму, узмацоўваць гэтую сістэму, калі сядзяць людзі, калі людзей забіваюць, калі трывае вайна, то гэта, канешне, ўжо такі цалкам, як я сказаў, прадаццё душы сістэме. Таму нават у гэтай сістэме тыя ж самыя менты, тая ж самая прапаганда будзе ставіцца да іх, грэбліва выкарыстоўваць як проста інструмент, а потым выкінець, як таго Шмідта ці памятаеце гэты польскі вайсковец, Эміль Чэчка. Так, нікаму не патрэбны. Так, дарэчы, да Шмідта хіба што Пратасевіч пойдзе працаваць, створаны нейкі фонд, называецца «Польская правда», для таго, каб паказваць прапаганду, не прапаганду, а карупцыю на Захадзе. Умоўна. Вось для гэтага яны здатны. Вось гэта іх узровень. Што тычыцца гульні з Захадам, што тычыцца гульні... Я не думаю, што Лукашенко будзе гуляць з апазіцыяй. Гэта для яго непрымальна. Думаю, што будуць выкарыстоўвацца формулы Макея. Вось для гэтага паставілі і Петкевіч, для гэтага Рыжанкоў, каб нейкім чынам намагацца знайсці абхадныя шляхі, нейкія кантакты, у якія апазіцыя не будзе задзейснена. Я думаю, што гэта будуць альбо чыноўнікі былыя, альбо бізнесоўцы, каб з аднаго боку падкупаць апазіцыю, частку апазіцыі, з іншага боку шукаць магчымасці кантактаў на Захадзе, так як гэта было ў 2011 годзе. Прыгадайце, як Певціев, там, з таго, што мы памятаем, прапановаў мільёны, каб з яго знялі санкцыі. Я думаю, што вось такія механізмы будуць выкарыстоўвацца, і апазіцыя для гэтага не патрэбна. Я думаю, што для Лукашенка прыярытэт і галоўная задача правесці спакойна выбары. Вось ужо пасля таго, як выбары адбудуцца і стабільнасць у Беларусі электаральная, палітычная захаваецца, тады гэтая гульня будзе больш актыўнай на міжнароднай арэне, бо ўжо зменіцца, сімвалічна зменіцца статус Лукашенка. Як бы мы да выбараў гэтых не ставіліся, іх няма, для нас няма, безумоўна, але ў палітычнай рэчаіснасці это ўсё роўна будзе мець свой пэўны сімвалізм, і нават для еўрапейцаў будзе мець пэўнае значэнне, магчыма, для пачатку перазагрузкі ці думання пра перазагрузку адносінаў з рэжымам Лукашенка. І выглядае, што сам Лукашенка гэта выдатна разумее. Вот сёння, напрыклад, у яго адбылася ўжо такая чарговая сустрэча са студэнтамі ў рамках такой хутчэй праграмы, которая называецца «Адкрыты мікрафон». Уже была такая ў Віцебску дзяржаўным універсітэце. Яны там гаварылі пра тое, што Лукашенка любіць есці, там пра ягоную маладосць, якія ён лепшыя ўніверы лічыць у Беларусі і за мяжой. Сёння было у падобным ключы. Яго пыталіся пра мабільны тэлефон, пыталіся пра рэчы, якія абсалютна не датычаць жыцця краіны. І выглядае, што гэта або частка, зноў жа, яго такой палітычнай кампаніі, не ведаю, рабіць сабе больш такога адкрытага і прыемнага палітыка, ці вы бачыце ўсё-такі некую іншую задачу, бо чамусь ён сустракаецца і прагаворвае гэтыя рэчы там
гэта выбарчая кампанія, і не толькі выбарчая, на выходзе па-за межы выбарчай кампаніі, гэта перафарматаванне вобраза Лукашенка. А з крывавага дыктатара 20-21 года да такога, ну, знову чалавечага бацькі. То бок гэта спроба ачалавечыць дыктатуру, ці ачалавечыць дыктатара. Я думаю, што гэта асноўная задача, паказаць, што, ну, ён, памятаеце, як прыязджаў Карчэўскі і казаў, ну, гэта такі душэўны чалавек. Цёплы чалавек. Цёплы, так. Дыктатура вельмі падманлівая. Вось праблема дыктатуры і дыктатараў у тым, што яны, як хамелеоны, яны могуць сябе прадаваць, асабліва ў такой камунікацыі. Калі людзі не разумеюць сутнасці сістэмы, і Лукашенко прадаваў гэта ўсе 30 год, і праблема ўзнікла толькі ў 19 годзе, часткова ў 17 годзе, калі ён замест бацькі пачаў быць такім капіталістам, уводзіць гэтыя законы пра дармаедаў, што падарвала яго вось гэты воблік бацькі, які клапоціцца пра простых людзей. Он ударыў свой электарат у 17 годзе, потым ковід 19 года, ён паводзіў сябе не як бацька, так, апякун нацыі, народу, а як султан, якой зачыніўся ў сваім палацу, у сваім замку, і яго не клапоціць абсалютна праблемы жыцця і здароўя людзей. Зараз, зразумеўшы сваю памылку, асабліва перад выбарамі, гэта ж было, вось гэты 20 год, ковід, гэта ж перад выбарамі, калі ён казаў, што вы самі вінаваты, што вы дурныя, лічыцеся трактарам і хакеем. Зараз ён намагаецца, зразумеўшы, можа быць, хтосьці яму падказаў, што нужно вярнуцца да гэтага вобраза апякуна, быць бацькам для гэтых студэнтаў, быць там гаспадаром для працаўнікоў. І ён менавіта гэты вобраз, ну, тым больш, што няма рэальных пагроз і рэальных выклікаў у Беларусі, намагаецца такі ацяпліць свой вобраз, вярнуцца да такого стэрэатыпічнага ўспрыняцця яго. Ну, я вас на секундочку пераб'ю. Я нават звярнуў увагу вось на папярэдняй сустрэчы ў Віцебску. Ён абыграў сваё ранейшае выказванне пра народзец. Ён сказаў, што, ну, народзец, некаторые тут говорят, ну, это великий народ, я люблю гэты народ, это самый великий народ. Сёння, у сваю чаргу, ён абыграў ранейшы тэрмін пра клачок землі, тлумачачы пра тое, наколькі важная гэта вось тэрыторыя, хаця яна і невялікая, і вот што это зусім па-іншаму павінна ўжо гучаць з ягоных вуснаў. А тут ужо спроба згуляць нацыянальнага лідара, то бок згуляць, ну, нават на тых наратывах, пра якія кажуць там Зенон Станіславович Пазняк, там іншыя людзі скіраваны на нацыянальны суверэнітэт і дзяржаўны суверэнітэт. Тут ўсё намагаецца выкарыстаць гэтую рыторыку, гэтую канцэпцыю, што галоўны народ, галоўная дзяржава, незалежнасць дзяржавы, што мы вялікая нацыя. Вось тое, дакладна тое, пра што кажа Пазняк і тыя, хто будуе сваю ідэалогію на прыярытэтах нацыянальнай дзяржавы і нацыянальных інтарэсаў. І такім чынам замацаваць сябе вось як не толькі як таго, хто як бацька дбае пра штодзённыя праблемы студэнтаў, пенсіянераў, працоўных, але ўжо як ледзь не нацыянальны лідар. Але вось гэтыя канцэпты, яны прадаюцца, ён намагаецца прадаць якраз такі дзяржаўнікам, нацыянальным дзяржаўнікам. Адна справа, што ён хоча гэта зрабіць, але іншая справа, ці ўдаецца. Я прыгадваю нашу з вами размову ў чэрвені, вы тады казалі пра тое, што Лукашенка спрабуе перахапіць ініцыятыву. А ці ўдаецца яму гэта рабіць? Унутрыпалітычнай прасторы ён гэта зрабіў. Безумоўна, уплывы апазіцыі вельмі мінімальныя, што паказалі і выбары, так званыя выбары ў Координацыйную раду, 6,5 тысяч чалавек. Гэта ў пэўным сэнсе вынік тых крызісаў і працэсаў, якія адбываюцца ў апазіцыі, і тых працэсаў, якія адбываюцца ў Беларусі. Расчараванне пэўнага, так, ён у гэтай вось сітуацыі унутрыпалітычнай гэта змог зрабіць. І мы бачым, што апазіцыя, ну, прынамсі тая, якая выказваецца за, ці прадстаўляе сябе як тых, хто
гаварыць голасам беларусаў у Беларусі, яна не ў стане запрапанаваць нейкай эфектыўнай ідэалогіі і стратэгіі на 2025 год. І гэтую ініцыятыву Лукашенко, канешне, перахапіў. Нема таксама ўнутранага адчування, думаю, што ў беларусаў што нешта зменіцца ў 25 годзе, і намагаецца гэта ўзмоцніць, паказаць з аднаго боку і прадаць там Пратасевіча, паказаць, што адбываецца ў апазіцыі, крызісы і гэтак далей. Але вось што тычыцца знешняй палітычнай сітуацыі ў Беларусі, гэта прадаць ён не можа па простай прычыне, што Беларусь на сённяшні дзень цалкам пад кантролем Расіі. І візіт Пушыліна – гэта дадатковае сведчанне таго, што в пытаннях знешняй палітычнай дзейнасці, знешняй палітычнай аўтаноміі Лукашенко моцна абмежаваны. Ён нават не можа скончыць з гэтым міграцыйным крызісам, што ацяпліла б адносіны з Польшчай. Імгненна ён не можа нават пайсці на просты крок, выпусціць Андрэя Пачобута без нейкіх папярэдніх умов. Павел, просто... навошта гэта яму трэба, калі гандлёвыя адносіны называюцца з Расіяй і з Кітаем, калі зараз беларускія заводы фактычна працуюць на расійскую вайну ва ўкраіне, абслугоўваюць Расію? Гэта пытанне, ці ён можа вось гэтую установкі, пра якія мы з вами кажам, прадаць для каго? Перш за ўсё для Захада, бо для таго, каб менавіта пазіцыянаваць себя як гаранта незалежнасці, тое, што ён прадаваў пасля 2014 году. Ён актыўна гэтым гандляваў і паспяхова. У выніку Беларусь стала меккай для еўрапейскіх заходніх палітыкаў. Ад Пампео да Курца і гэтак далей. То бок вынік быў. Дасягнуць гэтага выніку ён, канешне ж, зараз не можа. Але па простай прычыне Беларусь уцягнута ў вайну і дыстанцавацца ад Расіі вельмі цяжка. Але гэта не азначае, што ён не будзе спрабаваць гэта рабіць. Ён усцяж гэта робіць, хаця недастаткова актыўна, як бы мог. Магчыма, разумеючы, што сілы зараз развярнуць Беларусь у кірунку да, там, хаця б не ў кірунку да Захада, хаця б збалансаваць нейкім чынам немагчыма. Гэта ядзерная зброя расійская, гэта і Вагнер, гэта і расійскія вайскоўцы, і гэта антыукраінская ўвесь час рыторыка і прапаганда, і фактычна прарасійская прапаганда ўнутры Беларусі. Але ўсё роўна, я думаю, што гэта вынік якраз такі, думаю, мне цяжка сказаць, нейкага новага атачэння палітычнага вакол яго, той же там Пецкевіч, не ведаю, наколькі яна там нацыянальна дзяржаўна арыентаваная, але спроба ўсё ж такі ўзмацніць ці выкарыстаць гэты наратыў беларускай дзяржаўнасці, беларускай статуснасці, што мы не такія, як расейцы, бо ён таксама не хоча ісці ў вайну. Это таксама трэба разумець, што ён намагаецца усімі, наколькі гэта магчыма, мне падаецца. Знову мы не можам улезці яму ў галаву, але вывучаем і спрабуем аналізаваць яго сённяшнія дзеянні на падставе той палітыкі, якую ён праводзіў усе гэтыя гады. Для яго вайна і ўцягненне Беларусі ў вайне, гэта смерць, гэта фактычна знішчэнне ягонай улады, чаго ён не хоча. Таму і намагаецца на ўзроўні рыторыкі гэта прадаваць. Але важная рэч, вось што я хацеў бы сказаць, калі мы кажам пра дзяржаўнасць, пра вось знову узвялічванне беларускага народа, прынамсі ў размовах за студэнтамі. Пытанне ў тым, наколькі гэта перакладаецца на дзяржаўную палітыку ўнутраную. На сённяшні дзень гэта ніяк не перакладаецца. Гэта трэба разумець. Не ў пашырэнні прасторы беларускай мовы, не ў пашырэнні прасторы беларускай гісторыі нацыянальнай, а наадварот. Адбываецца стерылізацыя гісторыі, адбываецца яе... Яны вам адкажуць, што яны зараз будуюць нацыянальны гістарычны музей новы ў Менску велізарны. Разам з рускімі пішуць канцэрт 17 верасня з большай долей беларускай мовы, чым з расійскай. Я спецыяльна гэты канцэрт паглядзеў, так званага Дня народнага адзінства. 17 верасня, калі Расія, Савецкі Саюз фактычна уступіў у Другую сусветную вайну. Так, але тут зноў выкарыстоўваецца рыторыка все-таки аб'яднання Беларусі. І вот менавіта з гэтым звязана наступнае маё пытанне. Ці на вашу думку людзі ў Беларусі, так званы электарат, ён гатовы купіць это? Ясна, што гэта не вырашае выбары, таму што проста галасы, як кажуць назіральнікі і эксперты, не лічацца ў гэтым сэнсе. Але ці удаецца ацяпліць эфектыўна менавіта ў адносінах да людзей свой вобраз, каб людзі змянілі сваю, скажем, нелюбоў да яго на любоў зноў?
Ён імкнецца да гэтага, відавочна, гэта раз. Па-другое, ён імкнецца, скажем так, разумеючы, што электаральную падтрымку ён ужо на такім узроўні, як гэта магчыма было ў 15-м годзе, магчыма было ў 10-м годзе, аднавіць не будзе ў стане, і што пры ацяпленні сітуацыі ў Беларусі беларускі народ зробіць іншы выбар, калі будуць тыя ж выбары умоўна нейкага гібрыднага кшталту, з'явіцца нейкі альтэрнатыўны рэальны кандыдат, усё можа для яго кепска кончыцца, таму ніякага ацяплення не будзе. Адзінае, што ён, да чаго ён імкнецца, гэта трэцяе, менавіта да таго, каб беларусы маўкліва прынялі тую рэчаіснасць, не прынялі яго, это зразумела, а прынялі тую палітычную рэчаіснасць, якая існуе, што іншай рэчаіснасці не будзе, і што непрыняццё гэтай рэчаіснасці хаця б на ўзроўні пасіўным будзе сустракацца з жорсткімі рэпрэсіямі, проста беларусы павінны гэта прыняць, тады, магчыма, ўзровень рэпрэсій і панізіцца. Для гэтага ён таксама выпускае палітычных вязняў. Але павінны прыняць, не любіць яго, не галасаваць за яго, проста прыняць той новы палітычны парадак. А умовай на сённяшні дзень, ключавой умовай для прыняцця такой абывательскай штодзённай умовай, гэта стабільнасць, усцяж тая стабільнасць. Гэта не уваходжанне Беларусі ў актыўную фазу вайны з Украінай, гэта недапушчэнне таго, каб расійскія дроны падалі на беларускія гарады ці на беларускую інфраструктуру. І гэта недапушчэнне перарастання таго напружання, якое на сённяшні дзень узнікла на мяжы з Украінай, у нейкую актыўную фазу, што спрабуюць зрабіць рускія. І сёння, у той сітуацыі, калі мы кажам пра электаральную сітуацыю, ён будзе прадаваць две рэчы. Менавіта для простага чалавека, і гэта натуральна для простага чалавека вельмі важна, што Беларусь не ўступіла ў вайну, што ў Беларусі вайны няма, што беларускія вайскоўцы, беларусы не гінуць. Вось гэта такія тры канцэптуальныя рэчы, якія ён будзе прадаваць, таксама разам з тым, што ён вось намагаецца гуляць вось у добрага душэўнага чалавека, такога ўсё ж такі не брутальнага дыктатара, які клапоціцца пра тое, каб было святло, цепла і людзі не гінулі. То бок фактычна вяртанне да такога абывательскага успрыняцця сусвету, якое часткова, магчыма, у Беларусі быў. Тое, што фактычна характэрна, вось толькі хацеў бы падкрэсліць, што гэта не азначае, што то вось беларусы такія. Гэта тое, што характэрна для любога народу, нармальнае існаванне настолькі, насколькі гэта магчыма. А на фоне вайны у Украіне, на фоне таго, што гарыць Масква, гараць расійскія гарады, што вайна пераносіцца туды, для Лукашенка гэта вельмі добрыя умовы, каб усё гэта прадаваць з аднаго боку, а з іншага боку не дапусціць, каб вайна перанеслася ў нейкім фармаце на Беларусь. Дзеля гэтага ён робіць каліноўцаў тэрарыстаў, дзеля гэтага таксама такая парадаксальная сітуацыя, агрэсіўна-ваяўнічая рыторыка, што нас хацяць захапіць. З аднаго боку вось прадае стабільнасць, а з іншага боку кажа, што дзеля таго, каб захаваць стабільнасць, трэба, каб вы за мяне умоўна галасавалі і прынялі гэты парадак, каб вы мабілізаваліся вакол мяне, не вакол апазіцыі, бо толькі я магу загарантаваць вось тое, чаго вы прагнеце, таго, што вы хаціце. Вы ж разумееце, нібы што, і калі будзе дэмакратыя, то будзе хаос. Вось вечна з аднаго боку прадае парадак, з іншага боку страшыць хаосам і вайну. Гэта абсалютна, вы памятаеце, што гэта абсалютна характэрная для яго рыторыка, але рыторыка, якая зараз сплялася з рэчаіснасцю. Калісьці там у 94-м, 2001-м ён усцяж прадаваў, каб не было вайны, так, а зараз там вайны не было. А зараз вось ёсць вайна, і ён ужо паказвае на прыкладзе, як гэта рабіў пасля 14-го году, вось што такая сітуацыя, і таму, магчыма, будзе нават яму лягчэй выйсці на гэты ўзровень прыняцця беларусамі рэчаіснасці. То бок ён будзе прадаваць вайну ва ўкраіне, гэта перш за ўсё.
І ось, паколькі вы зараз знаходзіцеся ў Киеве, то я хочу спытацца у вас, на вашу думку, ці ўдаецца яму такую рыторыку прадаваць таксама украінскім і палітычным элітам, напрыклад, украінскім СМІ. Зразумела, што яго там няма, як асобы, як госць у нейкіх перадачах, ягоных людзей. Але ці там таксама мяняецца ўспрыняцце яго? Таму што сапраўды з поўначы Беларусі беларускія войскі не ўступілі ва Ўкраіну. Як сам жартуе Зеленскі, найбольш дронаў па-за Украінай збівае Беларусь над беларускім небам? Нема. І я думаю, што для украінцаў ён нават баіцца прадаваць гэтую рыторыку. І менавіта дзеля гэтага з'явіўся Пушылін у Мінску, дзеля гэтага это ўжо не першы ягоны візіт, так і сустрэча з Лукашенко. Дзеля гэтага адзначаюцца дзень Крыма у гародні, хіба прайшоў ці ў берасці. Думаю, што ён бы спрабаваў бы прадаваць, але тут абмежаванасці і вельмі жорсткія рэакцыі, і ён баіцца гэтага з боку Масквы. Як толькі ён намагаецца нават больш-менш у такіх лагодных словах выказвацца адносна Зеленскага, адносна нават і Польшчы, там пра нейкі мір, пра тое, што вельмі добра ставіцца да Зеленскага, калісьці нават яго па імя прозвішчу назваў, то адразу альбо званок з Масквы, альбо яго выклікаюць у Маскву, альбо прыезд кагосьці з расійскіх эліт, альбо апошні вось прыезд Пушыліна, адразу паказваюць ягонае месца, што ты не выстрося. Але яшчэ ёсць адна дэталь. Вы, магчыма, памятаеце, у вашым родным горадзе ў Магілёве была некая сустрэча, зноў жа яна звязаная была з праўладнымі СМІ, і ён там звярнуў увагу, што зашмат прапагандысты цкуюць на Украіну, на украінцаў, і папрасіў знізіць градус. І сапраўды пасля гэтага рыторыка моцна змянілася, моцна, я падкрэслю это слово, і гэта рабілі медыаэксперты беларускія, замер, скажем так, у праўладных СМІ вось градусу таго, той ненависти. Это все-таки зменшилось. Что тычыцца Магілёва, я таксама адсочваў, там не тое, што была антыукраінская рыторыка, там была антыбеларуская рыторыка, менавіта рыторыка антыдзяржаўная. Мы там рускія людзі, што для Лукашенка небяспечна. І, на жаль, як і ў гародні ёсць там свае курыцы, якія... Так, але ён звяртаўся, тады, прабачце, ён звяртаўся як бы агулам да ўсіх прапагандыстаў, проста гэта адбывалася ў Магілёве. Але магчыма, ўзровень там, я, на жаль, гэтага мне цяжка ацаніць, але калі мы кажам пра практычныя крокі, адразу калі дзеянні, калі выступы ягоныя становяцца больш лагодныя, скіраваныя на спробу прадаць, вось я ж не ўступіў у вайну, і з палякамі хацеў бы добра адносіцца, то тут же пачынаюцца нейкія даволі сур'ёзныя рэакцыі з боку Масквы. Канешне, для Украіны вельмі важна. Яны гэта разумеюць, каб Беларусь ні ў якім разе не ўвайшла у гарачую фазу вайны. Але украінцы ўжо не рэагуюць нейкімі дыпламатычнымі словамі, нейкімі дыпламатычнымі формуламі. Ўжо ясна заяўлена стратэгія. Як толькі Беларусь паспрабуе альбо Беларусь паспрабуюць уцягнуць у вайну, будзе ўжо не там нейкія заявы, а даволі ясны ваенны адказ. Палятуць дроны і палятуць ракеты у вайсковыя аб'екты, перш за ўсё вайсковыя аб'екты Беларусі, ці на Беларусі расійскія, ці гэта будуць аб'екты, ці не толькі расійскія. І гэта для Лукашенка праблема, то бок украінцы ўжо не баяцца. 2022 год, 2023 год, нават на той факт, што з беларускай тэрыторыі Беларусі лятуць ракеты, а было выпушчана, калі я не памыляюся, больш за 900 ракет з тэрыторыі Беларусі расійскіх. Ніводнага стрэлу у бок Беларусі не было. Мы ўсе гэта памятаем. Так і заўсёды нават завостраных выказванняў не было, бо было галоўнае, каб нават гэтыя 45 000 вайскоўцаў, якія ёсць у Беларусі, не ўвайшлі ва Ўкраіну, бо весці вайну на два фронта было б немагчыма проста. А зараз як толькі штосьці Лукашенко паспрабуе, як толькі з Беларусі нешта паляціць з Беларусі, не тое, што там праз беларускую прастору, гэта таксама адбываецца, але з Беларусі, будзе імгненны удар.
І Лукашенко, для Лукашенко гэта будзе праблема. Яны не думаю, што сёння украінцы будуць прыслухоўвацца да таго, што кажа Лукашенко, для іх галоўнае гэта дзеянні. Канешне, той факт, што Лукашенко адвёў войскі з мяжы якраз такі напярэдадні курскай аперацыі, это велізарны плюс, і украінцы гэта выкарысталі, але разам з гэтым ён баіцца таго, што такі сцэнар можа паўтарыцца і на тэрыторыі Беларусі. І для яго вось это сур'ёзная небяспека. Унутраных праблем ужо не так шмат, ні эканамічных, ні палітычных, але першае, то, што показала Расія, што такі сцэнар магчымы, і што такі сцэнар магчымы з удзелам беларускіх вайскоўцаў, полк Каліноўскага, іншых добраахвотнікаў, калі нешта. А трэцяе, што могуць нечакана прыляцець не тое, што украінскія, а рускія дроны, спасці дзесьці ў Гомлі, загінуць людзі, і для Лукашенка гэта ўжо сур'ёзная праблема. Што як рэагаваць? Таму важна для яго, каб гэтага не адбылося, вось у гэты перадвыбарчы перыяд захаваць гэтую стабільнасць, каб пра Беларусь на нейкі час забыліся. Апошняе бліц-пытанне. Сёння якраз у Менску адбываецца такі форум правладных блогераў. Зразумела, іншых зараз у Беларусі быць не можа. Там сапраўды і вельмі папулярныя мільённікі, которые дзяцей забаўляюць праз розныя сацыяльныя сеткі. Але скажыце, ці ёсць нейкі праўладны блогер, который вам цікавы? Просто як прафесіяналу, который цікавіцца дыктатурамі або палітычнымі навукамі. Нема. Я нават не ведаю. Акрамя гэтых прапагандыстаў, якія ад часу да часу з'яўляюцца ў сеціве, не прынцыпова не гляджу, шчыра скажу. І нейкіх выказванняў, і каб гэта былі блогеры, скажем так, прабачце, але не ведаю. Дзякуй вялікі, Павел. Таму лепш глядзець «Пік свабоды» на канале «Свабода Прэміум». Гэта быў Павел Усаў, палітолог і прадстаўнік руху «Вольная Беларусь» зараз з Кіева, а з Прагі для вас працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.